Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні чарговы, багаты на цікавыя размовы эфірны дзень. Я не дарма сказаў, што багаты на цікавыя размовы, таму што вось ужо прама зараз адразу цяпер у нашай студыі знаходзіцца чалавек уже, які стаў легендай для беларускай культуры, асабліва для беларускай паэзіі, паэтка гішпанскага паходжання, філалагіня, а зараз ужо і выкладчыца кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта Анхела Эспіноза Райс. Руис. Добрый день. Вывучаешься, да, добрый день, Анхела. Дякую за такие добрые словы. Мне заўсёды больш прыемна да вас, Анхела, так вот романтычна гэта ўсё гучыць. Анхела, раскажыце вот за столько гадоў, якія вы аддалі вывучэнню беларускай мовы, напісанню вершаў па-беларуску. У вас ні разу не было такога адчування, што я стараюся, я пішу, а гэта нікому не трэба. Было і бывае шмат разоў, нават часта, і я бы сказала, што рэгулярна. Рэгулярна такое бывае. Я думаю, што многія калегі ў літаратуры пагодзяцца з гэтым, што чалавек піша, і асабліва, калі мы рыхтуем нешта большае, там зборнік, ці некую кніжку, нейкі праект з відэамі, ці яшчэ што. У нас бываюць такія пытанні, а гэта камусьці трэба, гэта хтосьці прачытае, ці хтосьці калісьці скажа, вось гэты верш адгукнуўся ў сэрцы, ў душы. І сапраўды гэта вельмі часта бывае, і можа быць часцей, калі чалавек піша на беларускай мове. Бо нерэдка мы чуем меркаванне пра тое, што так, беларуская мова прыгожая, добра для вершыкаў, для душы тое-сёе, але насамрэч гэта не мова камунікацыі, гэта не мова міжнародных носінаў. Але калі мы працягваем, то мы ведаем у глыбіні душы, што гэта патрэбна, што мы робім нешта, прынамсі, у першую чаргу. Думаю, мы павінны быць патрэбныя самім сабе, так? І калі мы займаемся тым, што просіць наша душа, таму што чалавек, які піша таму, што не можа не пісаць, так? І гэтае пытанне ўжо другаснае. Цікавыя словы, калі мы робім тое, што просіць наша душа, вось дзяўчына з Гішпаніі, іспанка, і чаму яе душа раптам запрасіла беларускасці, беларускага слова? Магчыма, дзесьці там у далёкіх продках дзед беларус які-небудзь там патрапіўся. Не, з таго, што я ведаю пра сваю сям'ю, генеалогію, такое, нічога падобнага не было. І гэта для мяне нават самой, я сама не ведаю, для мяне таямніца. Чаму менавіта па-беларуску мне хочацца больш за ўсё пісаць, чаму мне хочацца размаўляць на гэтай мове, чаму мне хочацца чытаць па-беларуску. Я не ведаю. Я пачала вывучаць беларускую мову, бо мне было цікава то, што адбываецца ў Беларусі, было важна, падабалася страшэнна беларуская культура, асабліва беларуская музыка, трошкі літаратуру ведала, але павярхоўна, таму што перакладаў ўсё ж такі даволі мала. Беларуская музыка канкрэтна якая? Канкрэтна я пачала рок там. Так, фолк, рок. Вот гэтыя рокеры, я даўно падазраваў, што гэтыя рокеры, яны умеюць збіць людзей з роўнай сцяжынкі. Гэта вельмі важна ствараць тое, што можа падабацца, прынамсі не элітарнай аўдыторыі, не скажу, што шырокай, таму што гэта ўжо, калі мы ствараем па-беларуску, мы разумеем, што часам не даходзім або не даходзілі пэўны час да ўсіх. Але то, што можа сапраўды штосьці змяніць, штосьці там парушыць менавіта у ментальнасці чалавека, у псіхіцы. І зноўку, я не хачу паўтараць слова душа, так, увесь час, але гэта нешта ўнутранае, гэта нешта таемнае. Сапраўды, гэтая музыка даходзіць, нават калі не вельмі добра разумеем тэкст,
Я ў пачатку чалавек, які толькі-толькі пачынае па-беларуску размаўляць, можа не ўсіх слоў ведае, але ўсё ж такі хочацца спяваць разам з Вайцюшкевічам, з Вольскім, з Такінгамгам, сапраўды. Ну, ёсць такое, а фолк беларускай вельмі магутны. Немагчыма ігнараваць. Ангела, яшчэ адзін момант. Ведаеце, калі 3 гады таму мы распачыналі сваю праграму «Ідэя Х», падчас якой вось там шукалі, фармулявалі, намацвалі беларускую нацыянальную ідэю, гэта ўсё нагадвала, ну, такое вот маляванне нейкага такого ружовага поні ў вакууме. Вот мы разважаем пра нацыянальную ідэю, а разумеем, што гэта трэба, але большасці беларусаў, ну, гэта, ну, вельмі далёка. Вот нейкі такія вот, да, вот ёсць нейкія такія дзіснеюскія героі, вот нацыянальная ідэя, прыгожая, можа быць, але не з нашага жыцця. Але падзеі 2020 года яны вельмі ўсё змянілі. Мы адчулі, што гэта трэба не толькі пэўнай купцы там філосафаў, там нейкіх такіх людзей адарваных ад рэчаіснасці, але і звычайным людзям, беларусам. Пра вас, вось калі вы пачалі вывучаць, пісаць вершы колькі гадоў таму, так, ну, была некая увага да вас, пэўная цікавасць, ну, але на такім вот узроўні таксама абмежаван, элітарным. А падзеі 20-го года, яны, вы пабачылі, што нейкая змена стаўлення была і да беларускай культуры, і да паэзіі, і, можа быць, да вашай творчасці ў тым ліку? Ну, я ўбачыла, што людзі сапраўды пачалі знаёміцца са сваімі паэтамі. Ну, да мяне гэта, можа быць, не занадта даходзіла, таму што я ўсё ж такі не беларускай, можа быць, не ўспрымаюся так, як беларуская паэтка. Не ведаю, былі спрэчкі наконт таго, каго ўключаем у беларускую літаратуру, каго выключаем. Вось, Ангела... Можаце супакоіцца, наконт Алексіевіч таксама былі такія спрэчкі. Так. Беларуская яна літаратарка, калі па-руску пішаце, ўсё ж такі не. Так, ну я хацела... Алексіевіч, Ангела, Спіноза, Руіс... В адным шэрагу, нормально. Ну, я бы не сказала, што паводле таленту і значнасці ў адным шэрагу далёка, не? Я нашмат лепша. Не, жартую. Але вось у гэтым сэнсе так. Ну, ёсць пэўнае падабенства ў тым, як успрымаецца чалавек, які не да канца падыходзіць па ўсіх, скажам, крытэрыях, калі нават можна так сказаць, беларускай літаратурнасці. Так, але, ну, я заўважыла, што людзі, шырокая публіка, тут сапраўды шырокая, таму што паэзія асабліва, але, ну, таксама малыя формы прозы пачалі распаўсюджвацца праз інтэрнэт. Гэта сацыяльныя сеткі, гэта тэлеграм-каналы, якія перадрукоўвалі вершы самыя значныя. І ведаю, што людзі заўважылі да пэўнага ўзроўню, ну, што вось у нас ёсць сучасная паэзія, яна развіваецца, яна вельмі розная, вельмі адрозныя мастакі у нас, і паэты, і мініяцюршчыкі, і нават адгукаліся музыкі, якія пісалі вершы, якія пісалі песні на аснове вершаў. Так. Але з іншага боку, гэтая, скажам так, гэтая падзея, гэтая рэвалюцыя не была азнаваная на беларускай культуры як такой. Я не заўважыла, ну, хаця, можа быць, стаўленне больш лаяльнае, так, але большай увагі да беларускай мовы, да яе важнасці я не заўважала. Нават наадварот я сутыкалася з меркаваннем, што, Ангела, калі ласка, ну, можа, не перабольшваць з гэтай беларускай мовай, таму што ты палохаеш пэўныя сектары нашай апазіцыі, якія рускамоўныя, якія інтэрнацыяналісты так званыя, якія кажуць, што не важна на якой мове, важна, каб, ну, правільны чалавек, каб супраць Лукашэнкі. Вось, ну, то, што супраць Лукашэнкі, гэта адзінае, што ўсе маем, не пабаюся сказаць, я таксама, супольнае, так? А вось далей, ну так, стаўленне, можа, і палепшылася. А я не думаю, што значна больш увагі, значна большы акцэнт робіцца на беларускай мове.
Ну на жаль, да, дзесьці яно так ёсць, дзесьці я не пагаджуся, але сапраўды сітуацыя даволі такая неадназначная, скажем так. Спадзяюся, што з часам, з цягам часу, прычым вось от таго часу нават сведкамі якога мы зараз з'яўляемся, гэта стаўленне мяняюцца. Калі ад пачатку падзеяў 20-го года это сапраўды было так: ай, давайте вот вы со сваім там чырвона-белым сцягам асабліва не лезьце, бо мы ж тут как бы адзін народ, усе. Потым раз аказалася, што ўсё ж таки бліжэй людзям бел-чырвона-белы, і маршы гэта пацвердзілі. Тое ж самае і з мовай, калі казалі там спачатку: мы тут супраць Лукашенко, поэтому не лезьце до нас со сваёй беларускай мовай. Зараз таксама іншае стаўленне, але я зараз хочу крыху пра іншае. На падзеі 20-го года под уплывам той атмасферы, тых падзеяў, тых усяго, што адбывалася, на іх першыя адгукнуліся рокеры, ўжо згаданыя, вот эти страшныя людзі, і паэты. Безліч песень, безліч вершаў было напісана пад уздзеяннем гэтага ўсяго. Анхела не засталася у баку, і я зараз папрашу паставіць відэо з цыклу «Вершалюцыя». Вельмі прыгожы верш, вельмі добрае відэо. Калі ласка, паглядзім, паслухаем. Тут цензура кидає морозні узори. Заборонено нам летіть разом дозор. І поезії мало, і маров про мора. Тут и кожное слово живье форс-мажор. Посадили и солнце, и лето за краты. Забрудили нам реки, спалили собор. И за белые крылы штрафуют с крылатых. И фарбуют с червоно-зеленым наш двор. Давно стали сестрицами, правда, с войною. И звитанье замучивая вольный наш хор. А нас хочут знищать безнадейной турмою, где повстанские песни яе калідор. А за светлую мову, за родную сердцу, прусаки и пацуки расстраляют во упор. Патрулюють у чорним почвари і зняверці, але пахне чабор. Вечно пахне чабор. Вось такі выдатны верш. Дзякуй, Анхела, за яго, за гэтае відэо, за гэтую падтрымку, якую вы аказваеце усім беларусам сваёй дзейнасцю, і пра дзейнасць, пра вашу сённяшнюю працу. Раскажыце больш падрабязна, як вы ачуціліся ў складзе выкладчыкаў Варшаўскага універсітэту? Ну, пакуль што прайшлі ўсе бюракратычныя працэдуры. Ну, гэта медкамісіі, гэта ўсталяванне вэселя, ну, хто жыве ў Польшчы, той зразумее, гэта фіскальны нумар. Вось. І першы тыдзень заняткаў, што праўда. І сапраўды, ну, я чула сябе вельмі добра, бо гэта мой альма-матэр таксама. Я закончыла тут магістратуру па беларускай філалогіі. І я вярнулася ў пэўным сэнсе дадому. Студэнты вельмі файныя, вельмі добрыя групы. Тым ліку першы курс стварыўся новы, фантастычны, проста. І пакуль што нават не было часу асэнсаваць, наколькі цудоўна то, што я атрымала працу сваёй мары, што я вяду заняткі па прадметах, якія сапраўды мне цікавыя, у якіх, ну, прынамсі, я спадзяюся, што добра знаюся, разбіраюся. Я вяду беларускую мову для пачаткоўцаў разам з 2 калежанкамі. Гэта падзелены прадмет. Потым будзе, бо пачатку не сфармавалася група, але цяпер ужо ёсць курс па сучаснай беларускай паэзіі. За апошні 10 гадоў гэтыя кнігі, якія мы будзем аналізаваць, не старэйшыя. Што яшчэ? Я вяду уступ у літаратуразнаўства, гэта першы курс.
таксама і семінар па-англійску пра паэзію як форму пратэсту ў Еўропе 20-21 стагоддзяў. Хто у асноўным гэтыя вучні? То есть, па нацыянальнасці я маю на ўвазе. Пераважна палякі. Бываюць таксама нярэдка беларусы, якія пераязджаюць і або ўспрымаюць гэты факультэт як шанец вучыцца і давучыць польскую мову праз беларускую, або хочуць вярнуцца да сваіх каранёў, можа кепска ведаюць беларускую мову, але хочуць цяпер ёю авалодаць у Варшаве акурат. І вядома, была я студэнтка і не ведаю, але у асноўным палякі. Я ведаю, што раней, да прыкладу, я не ведаю, наколькі тут паралель такая падыходзіць, але тым не менш, там, скажем, у Еўрапарламенце, там, скажем, група дэпутатаў, якая вот беларускую пытанне вяло, вот эта вот група, там ж по краінам, скажем, там ёсць, скажем, умоўна камісія там по Азербайджане, там по России, по Беларусі. Вот беларуская накірунак быў мала цікавы для еўрадэпутатаў там ці у Савеце Еўропы, але час змяніўся, сітуацыя змянілася і цікавасць вялікая. Зараз там ледзь не конкурс такі на тое, хто ў гэтую групу увойдзе. Я зараз пра навучальны працэс. Вот ва універсітэце было якое стаўленне да кафедры беларусістыкі было раней у Варшаўскім універсітэце, наколькі яно как бы цікава было і студэнтам, і самому кіраўніцтву універсітэта, і зараз? Мне цяжка сказаць, таму што я пару гадоў не ўдзельнічала ў гэтых працэсах, але я ведаю, што вельмі часта, нават большасць гадоў, так, навучальных гадоў, бывала гэтая праблема, недабор студэнтаў, малая зацікаўленасць, мала грошай. Вядома, з грашыма ва ўніверсітэтах заўсёды праблематычна, заўсёды хочацца болей для даследаванняў, для, скажам так, падарожжаў нават. Цяпер студэнты, дарэчы, на Падляшшу. Цяпер, это такое. Але я не скажу, што быў вялікі конкурс і што людзі біліся за гэтыя месцы ва ўніверсітэце на нашай кафедры. Аднак я ведаю, што групы сфармаваліся, было падпытанне то, ці будзе магістратура, ці не будзе, і група выйшла таксама. Першы курс не маленькі, скажам так, па нашых мерках. Так бы ўсё ж такі гэта філалагічны накірунак, не палітычны. Можа быць, таксама варта паглядзець на студыя Еўропы Всходняй. Гэта таксама вялікі накірунак ва ўніверсітэце, вялікі кірунак. Там ёсць і падкірункі па розных краінах таксама. Я ўпэўненая, што зацікаўленасць да Беларусі расла таксама. Наконт кіраўніцтва універсітэта я заўважыла, што новы рэктар вельмі лаяльна ставіцца да нас і да ўсіх усходнеславянскіх, скажам, кірункаў на ўсіх факультэтах. І нават знайшліся грошы на мой кантракт. Таксама доўга стараліся, я хацела вельмі працаваць у Варшаўскім універсітэце. Кіраўнік кафедры, прафесар Радаслаў Калета, таксама быў зацікаўлены ў гэтым і стараліся знайсці фінансаванне даволі доўга, а ў гэтым годзе акурат яно знайшлося. Ці гэта звязана? Можа быць і так. Дарэчы, Анхела, вось кажуць пра тое, і я сам назіраю пра тое, што у свеце вельмі пасля ўсіх вядомых падзей 20-го года і ўсяго таго, што адбываецца ў Беларусі цягам вось гэтага больш чым года, вялікая цікавасць ва ўсім свеце да беларускай культуры, там музыкі, паэзіі, літаратуры, да мастакоў, да ўсяго беларускага, што могуць паказаць беларусы. З гэтай нагоды мне цікава, калі ва ўсім свеце такая зацікаўленасць да беларускага, фактычна ўсе універсітэты маюць там, я не ведаю, там вывучэнне англійскай літаратуры, паэзіі, там калі у нас тут кафедра беларусістыкі, то як там гэта называецца, кафедра
англасістыкі. Англіцыстыкі, так. Ну, тым не менш, вось ёсць ва ўсіх факультэтах, універсітэтах, ва вывучэнні ўсяго света. Вось, як вы думаеце, пры такім узроўні зацікаўленасці беларускай культурай, калі ва ўсіх універсітэтах света з'явяцца кафедры беларусістыкі? Калі, ну, я ведаю, што вось Франак Вячорка вёў нават у Іспаніі такія размовы з міністаркай тагачаснай так адукацыі, і ведаю, што ў іх ёсць зацікаўленасць ствараць і прамаваць, ну, я таксама задала гэтае пытанне, бо я думаю, што не варта чакаць да таго, як зменіцца ўлада, трэба ўжо весці гэтую кампанію, скажам так, белай прапаганды за беларускую культуру, за беларускую літаратуру, за мову. Бо я сапраўды веру, што гэта ключавы фактар у спрыянні міжнароднай салідарнасці. А хто павінен весці гэтую прапаганду? Я да таго, што вот глядзіце, скажем, Альгерд Бахарэвіч разам з жонкай, беларускамоўныя літаратары, зараз знаходзяцца ў Европе. Вельмі, вот гляжу па іх графіку, вельмі шмат вандруюць, вельмі шмат даюць інтэрв'ю і паўсюль прасоўваюць, прапагандуюць беларускую культуру. Гэтага мала? Вот хто павінен займацца? Гэтага мала, бо мы, як асобныя там літаратары ці дзеячы культуры, мы можам штосьці рабіць, але я думаю, варта, каб гэта ішло трошкі зверху. Нават калі цяпер мы глядзім на такія структуры трошкі скептычна, што і добра, але павінна быць нейкая падтрымка, нейкае сапраўды структураванне, каб мы ведалі, на якім узроўні знаходзіцца кожная краіна, бо не тое ж самае прамаваць беларускую культуру у Літве ці ў Польшчы, ці нават у Нямеччыны, чым у Іспаніі, як стараемся ў народнай амбасадзе, ці ў Бразіліі ёсць добрая сяброўка, якая цяпер стараецца і гэтым займаецца. Трэба сустрэць гэтыя народы на такім узроўні, дзе яны ёсць. Калі трэба паказваць Беларусь на мапе, то трэба паказваць Беларусь на мапе. І рабіць гэта, тым болей на валанцёрскай аснове, вельмі складана. Гэта з'ядае шмат часу, рэсурсу, сілаў. Ну, але ўсё ж таки, у такім выпадку, калі намаганняў пісьменнікаў, літаратараў, музыкаў недастаткова, вот, ну, відавочна, што той рэжым, які знаходзіцца пакуль яшчэ ў Беларусі, ён гэтым займацца не будзе, ніколі не займаўся, а зараз ввогуле займаецца вынішчэннем усяго беларускамоўнага найперш. Так вот, хто павінен займацца на высокім узроўні? Латушка, Ціханоўская, і як, ну, скажем так, гаварыць пра тое, што там падчас сустрэч з якімі-небудзь чыноўнікамі, кіраўнікамі іншых краінаў, там з міністрамі, што давайте вот не кафедру там ва універсітэце ці яшчэ што, ці сваім прыкладам вот звяртацца, скажем, да міністра адукацыі Іспаніі не па-ангельску ці па-іспанску, а па-беларуску. Вот як рабіць лепей? Ну, як па-беларуску звяртацца да іспанскага міністра? Праз перакладчыка, ну, прадэманстраваўшы, што вот... што ёсць такая мова. Да. Ну, ён і не разумее, якая гэта мова, в прынцыпе, нават на злых. Ну, гэта я не ведаю. Ну, што праўда, мы выходзім ужо у такую спецыяльнасць, гэта не маё, я не ведаю. Як займацца, ну, там, ні СМІ, ні, ну, такія палітычна-дыпламатычныя пытанні. Я ў іх не знаюся, але ведаю, што варта мець, прынамсі, нейкія арганізацыі, нейкую структуру, каб чалавек не адчуваў сябе самотным у сваіх стараннях прамаваць беларускую культуру. Бо я што магу рабіць? Ну, можа, у родным горадзе я магу арганізаваць нейкія беларускія чытанні, напісаць у Фейсбуку па-іспанску, і прыйдуць 3 чалавекі. Вось, сапраўды, варта звяртаць увагу. То, што я маю на ўвазе, гэта то, што, ну, беларусы паказалі вялікую здольнасць, да, самаарганізацыі. Але там, дзе дыаспары маленькія, патрэбна дадатковая падтрымка. І нам трэба перастаць недаацэньваць гэтае пытанне, таму што я разумею, што ёсць цяпер
пільнае, ёсць цяпер прынцыпова, ну там палітычнае, там трэба не прызнаць Лукашэнку, трэба то, трэба сё. Але праблема ў тым, што калі ў Іспаніі нават той самай бачаць навіны пра Беларусь, людзі забудуць праз тыдзень. Чаму? Таму што гэта, як я скажу нешта вельмі жорсткае, але я лічу, што гэта праўда. Калі мы бачым навіны пра катастрофу ў Афрыцы ці Паўднёвай Азіі, у малавядомай у сэнсе нават культуральным так краіне, ну, гэта добра, ну гэта сумна, нам шкада гэтых людзей, але потым мы забываем, таму што нічога не ведаем. Вось калі катастрофа ў краіне, якая нам блізкая, тады мы памятаем, мы стараемся, мы рэальна актыўна салідарныя з гэтымі людзьмі, з гэтым народам. І людзі самі, замежнікі, выкладаюць больш высілкаў на дапамогу. І сапраўды, ну варта, каб у Іспаніі, у Італіі, у Бразіліі, у Японіі людзі ведалі пра беларускую музыку, пра беларускую культуру, вось японскую культуру. Ну, далёкая краіна геаграфічна, вельмі далёкая. Але культуру, медыа усе ведаюць, многія любяць, усе памятаюць. Вось варта такія ініцыятывы правесці на беларускай глебе. Як? Я не ведаю, гэта не на мяне. Дарэчы, Ангела, яшчэ адзін момант, такі вот мы ўзгадалі таго ж самага Альгерда Бахарэвіча, але не толькі ён, але і вельмі шмат іншых літаратараў, музыкаў беларускіх вымушаныя былі з'ехаць у эміграцыю. Жывуць па ўсім свеце, хтосьці вось у Польшчы, хтосьці ў Літве, хтосьці ва ўкраіне, хтосьці далей яшчэ паехаў. Святлана Алексіевіч, узгаданая намі, у Берліне жыве. Як ты думаеш, вот, як гэтая вымушаная эміграцыя адаб'ецца ў будучым на беларускай культуры? Яно наадварот, як кажуць, што нас не забівае, зробіць нас мацнее, культуру цікавей, ці ўсё ж такі чакаць варта не вельмі добрых адбіткаў у сэнсе вот такім гістарычна-культурным? Ну, вядома, цяжка сказаць з упэўненасцю, таму што гэта ў будучыні ўсё залежыць ад самых літаратараў. Але я бачу гэтую вымушаную эміграцыю, як, напрыклад, у 19 стагоддзі польскую эміграцыю ў Парыжы. Напрыклад, Міцкевіч, там быў Шапен, і розныя людзі сустракаліся ў гэтых больш свабодных пляцоўках і сапраўды ствараліся шэдэўры, магістральныя такія творы. І мяркую, наша літаратура, наша музыка, я кажу наша, гэта пра беларускую, на дастатковым узроўні, каб сапраўды развівацца нават у такіх умовах, пры такіх абставінах. І я маю вялікія надзеі, што сапраўды так і будзе. І ўжо бачу, што людзі пішуць, людзі займаюцца, людзі не спыняюцца. Это вельмі добра. І таму я паўтараю, што варта, каб на гэта ўсе звярталі ўвагу. Як вы лічыце, можа быць, ну я не ведаю, відаць, прыкладаў з іншых краінаў тут цяжка знайсці, але ў сітуацыі, калі рэжым рэпрэсуе па менавіта моўным прыкладзе, да прыкладу, што загаварыў па-беларуску, що вораг, дакладна вораг, суткі там і гэтак далей, пайшло далей. За ўсё нацыянальнае, вынішчаныя ўсе нацыянальныя грамадскія ініцыятывы, пачынаючы ад Цымбаль-Бай і працягваючы іншымі. У гэтых умовах ўсё ж такі беларускасць праб'е сабе дарогу да душы і сэрца звычайных беларусаў, ці яны тады наадварот скажуць: ой-ой-ой, що тут? Гэтага нам не трэба, наша хата з краю, мы ў палітыку не лезем, і не трэба нам гэтага ўсяго. Ну, беларускасць прабівала сабе дарогу шматразова ўжо і ў горшых абставінах і пры рускай імперыі, і пры Савецкім Саюзе. Я упэўненая, што яна не знікне. Яе не знішчыць, не стрымаць, не зламаць. Аднак ці дойдзе да ўсіх звычайных беларусаў, таксама не мяркую.
таксама не мяркую, бо дзеля гэтага патрэбны асобныя высілкі, якія зноўку... Вось тут я ўпэўнена, это павінна ісці з дзяржавы. Гэта павінны быць дзяржаўныя ініцыятывы, гэта павінны быць ініцыятывы у адукацыі ў першую чаргу, беларускамоўная школа, беларускамоўны універсітэт. Каб беларуская мова была патрэбная для жыцця, таму што я адкрыю, можа, раскрыю трошачкі таямніцу, ну я думаю, што звычайныя людзі па ўсім свеце ніколі не будуць займацца тым, што ім не патрэбна. Ну, можа быць, некае хобі будзе на вельмі нізенькім узроўні, але тое, каб вывучыць цэлую новую мову, калі яна не спатрэбіцца ў жыцці, калі яна увогуле неабходная, ну, добра, ну, гэта і англійскую нават не навучваюць людзі звычайныя гадамі, там стараюцца, катуюць сябе, гэтай англійскай не навучваюць. Навошта прыкладаць высілкі на беларускую мову у гэтае вывучэнне беларускай мовы, калі нічога гэтага не даць, ну, акрамя чаго, ну, чытаць паэзію, разумець лепей песні. Ну, добра, ну, можна да некаторага ўзроўню, можа, некаторыя людзі зацікавяцца. Але каб беларуская мова панавала ў Беларусі, патрэбна, каб яна была на першым месцы ў грамадстве. Ну, каб чыноўнікі, напрыклад, павінны былі здаваць іспыт, як мінімум на B2, перад тым, як мець дзяржаўную працу, каб увайсці ў гэтую сферу. Каб, ну, і сапраўды, каб яна з'яўлялася, ну, мовай адукацыі, мовай зносінаў. Інакш, я не думаю, што гэта магчыма для большасці. Сапраўды, па-першае, даўно мы пра гэта гаварылі, што, па-першае, трэба, каб дзяржава была нацыянальнай, сапраўды, нацыянальна арыентаванай, па-другое, каб у гэтай дзяржаве выконваліся яе ж законы, таму што мы маем нават у гэтай вось лукашэнкаўскай дзяржаве закон аб дзяржаўнай службе, дзе прапісана, што чыноўнікі мусяць ведаць абедзве дзяржаўныя мовы. Але ніхто патрабаванняў, законы гэтыя, ну, тут не тое, што інагда, тут заўжды, як было не да законаў, але калі законы будуць працаваць і выконвацца, і будзе ведаць будучы там выпускнік якога-небудзь універсітэта, што каб пайсці працаваць у райвыканкам, яму трэба ведаць беларускую мову, ён яе вывучыць, каб атрымаць працу. Калі спатрэбіцца, тады вывучыць. Гэта лёгка і гэта лагічна. Да, гэта прагматычна, але гэта жыццё. Не трэба быць летуценнікамі. Ну што ж, Анхела, на заканчэнне хацелася б папрасіць вас пачытаць што-небудзь новага, свежага, актуальнага. Ну, з актуальнага сапраўды, бо мы размаўлялі з іншымі паэтамі, паэткамі, і цяпер мы не можам пісаць пра прыгожае, пра каханне, пра самоту, пра смерць. Мы ўсе пішам пра адно і тое ж. І прачытаю таксама такі вершык. Апошні, самы апошні, няхай будзе. У паветра святой цішынёй вылятае сняжынка. Супакой падмятае сляды невымоўных гадоў. Басаногая восень ад нашу паштовую скрынку нам кідае лістоту з параненых злых гарадоў. Лашчыць сонца шчаку, залацістае бабіна лета адыходзіць бязлюднай дарогай павольна ў зіму. Але ціхі праспект помніць стрэлы, гарыць іншасветам. А цнатлівы, падманлівы снег не накрые турму. Брукаванка грукоча без слоў, не было тут нічога. Але прывыды ходзяць паўсюдна між струнаў душы. Горад наш, будзем тут да таго, як прабачым мы Бога. Цішыня, супакой, хваравітая восень, пішы. Над параненым горадам неба цячэ, як балота. Пад бяствар'ем сакінутых вуліц спыняецца час. У дварах спяць і радасць, і боль. І вайна, і самота. Маці восень, балезная восень, маліся за нас.
Дзякуй вялікі. Я думаў абмінуць гэтую тэму. Тут зараз я, Анхела, не буду прасіць вас там нешта пракаментаваць ці адказаць, а можа быць адкажу сам. Некаторыя вось не адзін раз тут былі такія каментары кшталту. Прывітанне з беларускага ціўтару. Падаецца, што з беларускай мовай Анхела не атрымала здольнасці нармалёва камунікаваць. Шаноўныя ціўцеры, я сам чытаў некаторыя каментары ці допісы з вашага ціўцера у адносна Анхелы. Так вось, калі б пра мяне такое напісалі, я б не толькі забаніў і не камунікаваў, а пры сустрэчы, можа, і ў морду даў. А Анхела, дзяўчына хоць беларускую мову вывучыла, але гіспанка, дзевушка гарачая, з гарачай гішпанскай крывёю. Так што, калі і забаніла за тыя каментары, якія я асабіста бачыў і чытаў, то правільна зрабіла. Дзякуй вялікі, Анхела, з удзячнасцю пра тое, што зайшлі да нас у госці, на памяць пра нашу сустрэчу, з павагай да таго, што вы робіце, такі вось кубачак ад Еўрарадыё з нашым лагатыпам, прывезены яшчэ з беларускай зямлі, зроблены з дапамогай нашых сяброў з Сымбаль Бай. Дзякуй вялікі, Анхела, пішыце далей і баньце, калі таго варта будзе, не саромеючыся. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам за запрашэнне. Добрага дня ўсім. Дзякуй вялікі. Анхела Эспіноса, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.